Вось, дарагія браты і сёстры, гэтая расліна носіць назву братаўкі. Расійская назва мар'янік альбо Іван да Мар'я, больш вядомая ў нас. Таксама называюць у некаторых мясцінах сабачкі, хаця гэта неафіцыйная назва, і бывае, што іншыя расліны таксама называюцца сабачкамі. Так што афіцыйна слоўнікі даюць братаўкі. Гэтая расліна вельмі цікавая з біялагічнага пункту гледжання, таму што яна з'яўляецца частковым альбо факультатыўным паразітам. Яна прысмоктваецца сваімі каранямі да каранёў дрэваў і іншых раслінаў, і таму можа дазволіць сабе менш харчавацца пры дапамозе фотасінтэза. Таму верхнія лісткі ў яе сінія, пазбаўленыя хларафілу. Чым больш яна будзе харчавацца за кошт іншых, тым больш сініх ці такіх фіялетавых лісткоў у яе будзе. Кветкі ў яе жоўтыя. Вось гэтыя самі сабачкі, гэта і ёсць кветкі. Часам лісты тут блытаюць з кветкамі. Насамрэч кветкі тут толькі жоўтыя. Гэтая расліна атрутная, таму ўжываць яе ўнутр не вельмі пажадана. Але ў народнай медыцыне яе заліваюць кіпнем і вось такой гарачай кашыцы, якая атрымліваецца з травы. Гэтую кашыцу прыкладаюць да нарываў, да гнойных ранаў, каб зменшыць вось гэты нарыў, то бок яны валодаюць вельмі моцнымі антыбактэрыяльнымі уласцівасцямі. Таксама настой гэтай травы можа выкарыстоўвацца для ванны. Для ванны альбо для умывання, каб пазбавіць скуру ад прыщоў, розных дробных раненняў, якія ўзнікаюць часам летам на прыродзе, і іншых падобных запаленчых працэсаў на скуры. Ну і калі вам спадабалася гэтае відэо, то падпісвайцеся на канал, стаўце лайк і пішыце ў каментарах, пра якія яшчэ зёлкі вы хацелі б даведацца ў нашых роліках.